Усе мы шмат разоў чулі пра пасляваенны супраціў украінцаў, палякаў, чулі пра лясных братоў у Літве, Латвіі, Эстоніі. Нават на Каўказе вайна з савецкай уладай працягвалася да 50-х гадоў. А што ў Беларусі? Вайна скончылася ў 44-м, а людзі пайшлі дружнымі рядамі ў калгасы і на заводы. Настаў мір? Чаму ж тады супрацоўнікі савецкіх органаў, як на працу, хадзілі на пахаванні дэпутатаў, актывістаў, старшыняў калгасаў і гэтак далей? Чаму ці не на кожных могілках заходняй Беларусі ёсць пахаванні міліцыянтаў, чэкістаў, якія загінулі ў 47-м ці 49-м годах ад рук бандитов? Хто і за што іх забіваў? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Давайте пагаворым пра антысавецкі супраціў заходняй Беларусі ў паваенныя гады, пра вайну пасля вайны. Няхай гэта будзе першае відэа на тэму, і тут мы падымем пытанне «За што?». За што іх забівалі? Узгадаем жыццё і парадкі ў тыя гады. Гэтая тэма шмат гадоў замоўчвалася, каб не псаваць імідж Беларусі як самая даная савецкай рэспублікі. Але праўда была зусім іншай. Не забудзьцеся, калі ласка, пра лайк і падпіску на наш канал. А таксама напішыце ў каментарах, што вы пра гэта ўсё думаеце. Дзякуй. Першай справай ужо з лета 44-го саветы пачалі ствараць у Беларусі свае органы ўлады, аддзелы міліцыі, уводзіць новыя падаткі, паборы. Ніякага даверу да мясцовых людзей не было, бо яны ж вельмі мала пажылі пры саветах, толькі ў 39-41, 2 гады. Цікава, што была такая практыка яшчэ ў 44-м годзе засылаць па вёсках групы ряжаных ад імя антысавецкага падполля ці немцаў. Прычым не толькі з мэтай правакацыі і арыштаў, але прамацаць глебу, чым тут народ дыхае. І высновы былі такія сабе. Людзі былі гатовыя ім дапамагаць. Паводле справаздачаў СМЕРШ, на территории Западной Белоруссии и Литовской СССР местное население предоставляло им, немцам, продовольствие, указывая на места дислокации частей Красной армии. Охотно показывала дорогу, приглашала домой, снабжала продовольствием. Атрымліваецца, народ предатель? Але выслаць куды-небудзь у Казахстан усё насельніцтва заходняй Беларусі, як крымскіх татараў, было немагчыма. Ну і гэта б супярэчыла наратыву пра усенародную барацьбу беларусаў за савецкую ўладу. Таму на кіруючыя пасады трэба было паставіць як мага больш, да 100% немясцовых кадраў ці былых партызанаў, правераных, а ўжо паралельна праводзіць чысткі і дэпартацыі. Таксама па раёнах ствараліся істребітельныя батальёны, ястрабкі, як казалі ў народзе, да 200 чалавек, для дапамогі НКВД ў барацьбе з бандытызмам. Хаця дысцыпліна там была такое сабе. Ужо ў 46-м годзе было прынятае рашэнне неяк фільтраваць ястрабкоў, бо тыя самі нагадвалі узброеных бандытаў. Але галоўным фактарам, які мабілізаваў народ на той самы бандытызм, то бок на супраціў савецкай уладзе, была сама савецкая ўлада. Хочаце прыкладаў? Калі ласка. У сонным мястэчку Радунь адразу ж у 44-м годзе арганізавалі аддзел міліцыі з 30 былых партызанаў. Читаем советский документ. Занимаются беззаконием, вымогая водку, мед, сало. В случае отказа производят обыски в домах. То бок хлопцы просто не меняли своих звычак з часоў вайны, а пра партызана у нас ёсць асобная серыя, паглядзіце абавязкова. Дык у Радуньскім раёне амаль усе кіруючыя пасады, 98 чалавек, займалі былыя партызаны, не мясцовыя. І, канешне, людзі палічаць такую ўладу чужой і варожай. Ці вось яшчэ. У Гродні гарадскі жыллёвы камітэт выдаваў направа і налева ордары на жыллё прыехаўшым вайскоўцам і партфункцыянерам. Трэба ж ім недзе жыць, праўда? Адна праблемка. У гэтых дамах і кватэрах ужо жылі людзі. Куды іх дзяваць? У Сібір? На вуліцу? Ці хай сабе валяць у Польшу? Вот советский документ. На массовую запись в Польшу, несомненно, влияли многочисленные факты нарушения социалистической законности, необоснованные аресты, случаи избиения поляков, незаконное нарушение прав поляков.
Напрыклад, старшыня гродзенскага выканкаму Саўкоў, незадаволены сваёй трохпакаёвай кватэрай, прымусіў выселіцца з дому нумар 11 на вуліцы Міцкевіча 4 сям'і, у тым ліку гаспадыню дому Польку Вайцэхоўскую. Усе лепшыя кватэры, асабнікі, вілы ў горадзе былі занятыя новымі гаспадарамі, горшыя іх замамі і замамі іх замаў, а рэшта ўжо шафёрамі, сакратарамі, як у тым меме «Как хорошо, что хозяев расстреляли». Кіраўнік радуньскага НКВД Кабанаў прымусіў выселіцца з кватэры сям'ю лекара, а яго дачку арыштаваў і збіў шомпалам. Сам Кабанаў не саромеўся казаць «Нечего спрашивать, если понравилась квартира, надо занимать». Нормай было, калі пад выглядам ператрусаў афіцэры і салдаты заходзілі ў дамы і бралі, што хацелі. Гадзіннікі, посуд, нават падушкі. Ці калі забіралі дачок і жонак, пазнаёміцца ці правесці разам вечар. Таму, уласна, жанчыны стараліся апранацца непрыкметна, каб бядней выглядаць і не трапіць на вока новай уладзе, бо ўсе гэтыя Саўковы і Кабанавы, яны лічылі сябе гаспадарамі жыцця. Дырэктар гродзенскага бровара, напрыклад, скардзіўся ў абкам, што нормай сталі візіты супрацоўнікаў НКВД. Не лавіць шпіёнаў, а выпіць піва. Ну і, канешне, забываліся за яго плаціць. Чаму, уласна, і не. А паралельна з усім гэтым трэшам арышты, здзекі, катаванні ў засценках, вербоўкі, высылкі ў Сібір, Мардовію, Казахстан, па любой найменшай нагодзе. Працаваў на пошце? Ну, дык на нямецкай пошце, давай паехалі. І тут уже праўдай і няпраўдай трэба было зрабіць даведку, што не працаваў наогул нідзе, а лепш памагаў падпольшчыкам і партызанам. Эканамічная палітыка, шалёныя нормы здачы мяса, малака, яек, збожжа, увесь гэты ўзаконены грабеж – асобная тэма. Прыгожа ўсё выглядала толькі на прапагандысцкіх фота, дзе сяляне з усмешкай радасна зліваюць малако ў калгасныя бідоны. А як насамрэч? Чырвоная армія заходзіць у вёску, забірае коней, а гаспадар атрымлівае пісульку ад рукі на кавалку паперы. Ваш конь прыняты ў чырвоную армію. Зашибісь, радасць. А дзяцей гэтага селяніна, в прынцыпе, хто карміць будзе? Чырвоная армія? Дарэчы, пра голад, ужо пасляваенны, ва ўсходняй Беларусі я распавядала ў асобным відэа, паглядзіце. Нормай былі мабілізацыі, маўляў, вы мабілізуецеся на вываз лесу, на апачынку дарогі, яшчэ на што-небудзь. У выпадку неяўкі уголовная ответственность по законам военного времени. То бок, не з'явішся? Арышт ці расстрэл. Былі трагікамічныя выпадкі. Гродзенскі райвыканкам мабілізоўвае на працу, скажем, 500 фурманаў і 600 дравасекаў. Яны прыязджаюць, а на месцы збору з'яўляецца НКВД. Хапун, бо ловіць дэзертыраў, тых, хто косіць ад чырвонай арміі. А выканкам нават і не ў курсе. І гэтую ўладу лічыць сваёй? І гэта вызваліцелі? Вось вам красамоўная цытата селяніна Іосіфа Сапегі са Свіршчыны, на той час Маладзечынская вобласць. Чалавек падняўся падчас сходу з нагоды чарговых прымусовых паставак збожжа і сказаў: «Нас сюда собрали, как жидов в немецкое гестапо, и хотите забрать у нас весь хлеб? Возьмите, принесите пулемет и расстреляйте». Адкуль я ведаю гэтую цытату і чаму па-расійску? Бо яна была ў акце абвінавачвання, артыкул 72, параграф А Крымінальнага кодексу БССР, антысавецкая агітацыя і прапаганда, народны артыкул таго часу. Дарэчы, разам з Сапегам арыштавалі і жанчыну, Маланню Мамчыц, якая на тым сходзе яго падтрымала. Так народ прывучалі да цярпення, да маўчання. Хто мог? Выязджаў у Польшчу, пакуль яшчэ можна было. Але былі іншыя галасы, маўляў, хутка новая вайна, і савету змятуць за 3 дні, таму выязджаць няма патрэбы. Прычым парадаксальна, але гэтыя настроі найбольш падагравалі самі партыйныя функцыянеры, якія казалі, да прыкладу, што в Англии содержится 15-миллионная армия Андерса. Она готовится к войне с нами, а потому вы должны в 3-дневный срок внести молокопоставки. Армія. 15 мільёнаў. Добра. Значыць, прыкапаная вінтоўка ці абрэз яшчэ спатрэбіцца. Людзі чакалі, што ўсё вось-вось зменіцца, як ужо было ў 39-м, 41-м, 44-м. Але былі тыя, хто выбраў не чакаць, а браць зброю ў рукі тут і зараз. Пра іх у наступным відэа. Падпішыцеся на канал, каб не прапусціць. Навошта я ўсё гэта расказваю? Каб
асэнсаваць. Не было ніякага энтузіязму і пад'ёму ў першыя пасляваенныя гады. Гэта непрыгожая карцінка з савецкай прапаганды пра вызваленне. Эйфарыя, якая сапраўды чыталася шмат у каго, бо канец вайне, хутка знікла. Бо наш край, а для саветаў гэта была проста тэрыторыя, вызвалялі не толькі ад немцаў, але і ад мясцовых людзей. Вычышчалі для сваіх сакаловых, саўковых, кабановых. І калі пасля казалі, што савецкая ўлада не падабалася толькі былым паліцаям і буржуазным нацыяналістам, так гэта хлусня. Бо такая ўлада ніводнаму нармальнаму чалавеку падабацца не можа. А як вы думаеце? Можа быць, я памыляюся? Напішыце ў каментарах і зусім хутка працягнем гэтую тэму. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.